Брэст заўсёды быў месцам сустрэчы розных культур, і гэта наўпрост адбілася на яго архітэктуры, а таксама спрыяла ўзнікненню таямніцы міфаў. Горад увесь час адчуваў уплыў розных палітычных сілаў і рэлігійных цэнтраў. Ватыкан, Кіеў, Масква і Канстанцінополь уважліва сачылі за яго лёсам. Прапануем хутка і цікава разабрацца з галоўным сімвалам горада – яго гербам. Выява лука са стралой, скіраваны ўверх, вядома многім жыхарам Брэста. Гэта герб горада са старажытнай гісторыяй. Паглядзім, як ён змяняўся. 15 жніўня 1390 года стаў важным днём у гісторыі Берасця. Тады вялікі князь літоўскі і кароль польскі Ягайла надаў гораду магдыбургскае права. Горад атрымаў самакіраванне, сімвалам якога стаў герб. Ён меў і практычную ролю. Пячатка з яго выявай дазваляла завяраць важныя гарадскія дакументы. Дзякуючы ім мы бачым, як змяняўся герб на працягу 3 стагоддзяў. Першая вядомая пячатка з гербам знойдзена ў дакуменце 16 стагоддзя. Яе стылістыка сведчыць, што пячатку зрабілі пасля татарскага нападу 1500 года. Выкарыстоўвалі яе амаль 100 гадоў. У цэнтры лук са стралой. Над ім размешчаны герб калюмны. Лічаць, што ён сімвалізуе Вітаўта або дынастыю Гедзімінавічаў. У 1569 годзе была заключана Люблінская унія. Паводле яе Вялікае княства Літоўскае і Польскае каралеўства аб'ядналіся ў адну дзяржаву – Рэч Паспалітую. Тады ў справаводстве гарадоў з магдыбургскім правам шырока выкарыстоўвалі лацінскую мову. Гэта бачна і на пазнейшых пячатках Берасця. Мяняўся і сам стыль. Лук са стралой ужо змясцілі на рэнесансны шчыт. Цяжкім выпрабаваннем для Берасця сталі войны сярэдзіны 17 стагоддзя, калі горад быў цалкам разбураны. Тады ж знікла і гэтая пячатка. У другой палове 17 стагоддзя герб калюмны замянілі на карону. Гэта азначала, што горад быў каралеўскім. Стылістыка пячатак таксама ускладнілася. Цяпер герб быў упрыгожаны раслінным арнаментам і вялікай каронай зверху. Герб таксама размяшчалі на ратушы і іншых гарадскіх будынках, але гэтыя артэфакты не захаваліся. У канцы 18 стагоддзя Рэч Паспалітая перажывала перыяд рэформ. Іх кульмінацыяй стала прыняцце канстытуцыі. З гэтым звязаныя і змены ў берасцейскай пячатцы. У 1792 годзе на ёй з'явіўся польскамоўны надпіс. Акрамя гарадскога герба, асобны герб мелі і лаўгі. Гэта суд па крымінальных справах. Іх пячатка зроблена ў 1554 годзе. Выкарыстоўвалася таксама амаль 100 гадоў. На ёй мы бачым вежу з брамай над ракой. Гэта падкрэслівала важную ролю Берасця на шляхах паміж Вялікім княствам Літоўскім і Польшчай. Герб мяняўся, але застаецца знакам Берасця і сёння. Не прапусціце працяг.